скажу, што эту кніжку не чытаў, не абавязкова прачытаю. А чаму? На той час, калі ўсе гэтыя падзеі разгортваліся, я працаваў на заводзе «Інтэграл» звычайным працоўным. І вось у нас там было радыё, унутранае радыё. Звычайна там транслявалі нейкую музыку, савецкую папсу, але вось калі ішлі ўсе гэтыя падзеі, замест музыкі транслявалася дзённа і ночна гэтая сесія. Я памятаю, я працаваў у другую змену, там сканчаў у 12 ночы, і вось мы сядзелі усім нашым цехам і слухалі гэта. Гэта ішла прямая трансляцыя. Гэта сапраўды слухалася як лепш за любую музыку, лепш за любую дыктыў. Так што ўсім раю, рэкамендую, я эту кніжку абавязкова набываю. Дякую. Яшчэ хто-небудзь што? Можна я дадам? Калі ласка, прашу. Я таксама жадаю параіць прачытаць гэту кнігу, бо я сама ўжо чытала. Вось, шмат расказваць не буду, кожны павінен сам прачытаць і сам усё зразумець. Вось, але хачу сказаць, што ў цэлым гэта на самой справе сапраўдны дэтэктыў, вельмі цікавы. Першы дзень я чытала до 2 гадзін ночы і пасля ўжо легла спаць, бо ведала ставаць у 7 гадзін раніцы, і я проста не маю часу паспаць перад працай. Вось, вельмі цікава, вельмі захапляе, асабліва захапляе менавіта інтэлектуальны поиск людзей падчас працы. Усё адбываецца адразу, не адкладваецца, цяжкія пытанні вырашаюцца. Вельмі цяжкая праца, і калі ты гэта чытаеш, тебе трэба падумаць, зразумець, чаму, і ты адразумеваеш, што гэта вельмі умныя людзі, которые робяць гэту справу. Дык вось таксама пра гэту працу, пра гэтую кнігу хацела расказаць адзін выпадак, які там адбываецца, калі не пускалі старшыню Малафеева першы раз, і яго затрымала першая, я не памятаю, правда, імя, депутатка. Яна проста стала, не пустила яго на трыбуну, а пасля ўжо яму праз некаторы час далі права выказацца, і пасля гэтая депутатка пажартавала над ім у вельмі цікавым сэнсе. Яна сказала Малафееву: «Малафеев, выбачайце меня, калі ласка, што ў першы раз я вас не допустила до трибуны, бо я не могла подумать, что вы такі разумны чалавек, і што вы можете падысці до гэтай трибуны, і ведаючы вас, вашай паводзіны, як вы сябе паводзіце тут, магчыма, вы хацелі пакончыць жыццё самагубствам. Я не могла на вас спадзявацца, што гэта будзе так, што вы будзеце такім інтэлігентным чалавекам». Чаго, конечно, не адбылося, але Малафееву было вельмі стыдна, і ўсе дэпутаты смяяліся з гэтага. Вось, так што раю ўсім пачытаць, вельмі цікава. Вось, таксама мы, канешне, павінны усе ведаць сапраўдную сваю гісторыю, і ў гэтым плане я хацела бы падзякаваць вам, Зенон, бо вы сярод нас усіх адзіны прадстаўнік гэтых падзеяў. Дзякую вам за тое, што гэта адбылося, што вы распрацавалі гэтыя праекты, што вы дабіліся гэтага. Вось, вельмі прыемна таму бачыцца з вами і слухаць тое, што вы расказваеце. Вялікі дзякуй. Прыемна моладзь, якая тады толькі нарадзілася, такое бачыць. Ці ёсць яшчэ Анна, калі ласка. Я хацела толькі на пачатку дакладніць, што імя гэтай мужнай гераічнай жанчыны Галіна Сюндзянова, якая недавно памерла ад цяжкой хваробы. Але яе роля ў апазіцыі ДНФ у Верховным Савеце была вельмі важная, нават тым, што яна жанчына там была. Жанчына. Ну, можа, у адрозненне ад нашай моладзі, для якой сапраўды, якая толькі нарадзілася падчас тых падзеяў, для мяне тыя падзеі, якія апісаны, гэта і маё жыццё. Толькі я не была на той час у апазіцыі ДНФ у Верховным Савеце, але я была сярод тых людзей, якія стаялі на плошчы там дзень і ноч. І ўсе тыя падзеі вельмі добра памятаю. Гэта тое, што найбольш важнае адбылося ў маім жыцці.
Я думаю, что сегодня, вот, вслед за нашей молодью, я бы хотела, ад імя уже нас старейших, кто пережил это все на власном лёсе, подякувати Адаразу Нуна за все зроблене практично для аднаўлення нашей незалежности и за то, что он это все увековечил для истории, что это уже никто не здолее выкрасить из нашей истории. Написанное застается. Вот это самое главное. И можно сказать, что сегодня мы уже можем лечить эту сторонку нашего життя, нашей истории, нашего народа, краины, перегорнутой. Вся эта справа аднаўлення незалежности была зроблена добра, годна, на належным узроўні і дала добрыя вынікі. Вынікі у шырокім сэнсе. Але, як вядома, гэтыя вынікі рэвалюцыі робяць героі, а вынікі рэвалюцыі спажываюць розныя злачынцы і недобрасумленныя людзі. Так вось по такой традыцыі пашла гісторыя Беларусі. И я хотела сказать зараз про актуальность. Мы говорим, что это добро, вознадили, увековечили. Это, але не только в этом значность. Это их книга, это размова, якая сегодня отбывается. Мы сегодня згадываем эту историю, это героичные сторонки. Мы тешимся, что мы маем незалежность. Але давайте глянем на реальное життя сегодня. Сегодня, на мою думку, анализ палітычных падзеяў у Беларусі і свеце сведчыць пра тое, што наша незалежнасць, якую здабылі з такімі цяжкасцямі, як ніколі знаходзіцца ў самай вялікай небяспецы. У самай вялікай небяспецы. Падзеі, якія адбыліся ў свеце, змянілі таксама становішча і ў Беларусі. Арабскія рэвалюцыі, дзе шукаў сяброў не так давно Лукашенко у гэтых дыктатарскіх рэжымах, палі в асноўным. Не стала Каддафі, і добра все зразумелі, што можа чакаць падобных яму дыктатараў. Цяжка хворы Уго Чавес, які таксама адзін з лепшых сяброў Лукашэнкі. Захад заявіў пра тое, што не хоча больш весці ніякія перамовы з Лукашэнкам, таму што это бессэнсоўна. Адным словам, сітуацыя прыйшла да таго, што сёння Лукашэнку трэба тэрмінова шукаць выйсце з сітуацыі, каб яго не спасцігнуў лёс Каддафі, скажем так, ці падобнае нешта. Гэта проста сітуацыя, калі, ведаеце, ён загнаны ў кут ўсёй гэтай сітуацыі. І таму цяпер ідзе гандаль Беларусю. І гэты гандаль ужо не тое, што было раней, што калі Лукашенко з Расіяй гуляў, розныя гульні, падманваў і так далей, гэта ўсё выявілася і стала зразумелым, то цяпер гэта ўжо не гульні. Цяпер гэта сур'ёзныя справы. Цяпер у Лукашэнкі застаўся, як на мой погляд, засталося адзінае выйсце. Здаць Беларусь за яго ўласнае жыццё. І здаць Расіі, таму што толькі ў Расіі могуць яму паабяцаць спакойна дажыць, можа быць, да глыбокай старасці. Хаця таксама можна вельмі сумнявацца. І цяпер тое, што адбываецца, тыя кантакты, якія адбываюцца паміж пуцінскім рэжымам і паміж Лукашэнкам, гэта ўжо сур'ёзная гульня. І справа ідзе да здачы краіны. Таму што Лукашенко ўжо чакаць, відаць, не будзе занадта доўга, калі нешта станецца з ім падобнае. І мне здаецца, што сёння вось гэта наша незалежнасць, здабытая з такім вялікім намаганнем. Яна стаіць на грані. Ці яна застанецца нашай ружовай марай, ці яна ўсё-такі будзе далей асвячаць жыццёвы гістарычны шлях нашага народу. І цяпер мы павінны ўсе, тыя, каму дарагі лёс, дарагая будучыня нашай краіны, задумацца, што можна зрабіць, што павінна быць зроблена рэальна, канкрэтна сёння, каб пазбегнуць вось этой хуткага захопу Беларусі Расіяю. Гэта сёння вельмі рэальна. І што мы можам зрабіць?
Што мы можам зрабіць у замежжы, як уплываць на палітыку краінаў, што мы самі можам зрабіць, з кім мы павінны перамаўляцца, што можна зрабіць рэальна, пакуль гэта не сталася. Вось, мне здаецца, тая галоўная роля таго, што зроблена з гаспадаром Зеноном у этой кнігах, тое, што нам сёння нагадвае, якой цаной здабылася незалежнасць і як яе трэба шанаваць, і як сёння трэба за яе ізноў змагацца. Мы не можам цешыцца толькі тым, што мы набылі. Сёння перад намі, перад новым пакаленнем моладзі стаіць ізноў тая ж задача. Гэтую здабытую незалежнасць замацаваць так, каб яна засталася навекі з намі. Дзякую.